Шлю я привітання, шлю я привітання. Ти, маті спаси, Божого Месії, наша потеха, опякуйся всіми, опякуйся всіми. На серця маті грешників здихають, у покаянні сльози проливають, сльози проливають. Маті, ратуй нас, невинних вигнанні, хай часто знає ласку злітування, ласку злітування. Бо неприятель по землі блукає, душі людські поглинуть жадає, поглинуть жадає. О, заступися, будь нам обороною, дай нам ратунок под Твоей короной, под Твоей короной. Край белорусский, Ты возьми в опеку, дай злоду радость, счастье человеку, счастье человеку. Маті святую, безгреховной плямы, щиро славляем, навеки все амен, навеки все амен.
Святого. Амен. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любов Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, отзначаем вельмі прыгожую урачыстасць сёння, урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Это хіба самая каталіцкая урачыстасць, такая таямніца нашай веры, якая, можа, не поўнасцю укладываецца ў нашых розумах, у нашых галовах, але вельмі добра адгукаецца і укладываецца ў нашых сэрцах. Сёння Бог запрашае нас паглядзець на прыгажосць, судзіраць самы дасканалы твор, які ён учыніў. Гэта Найсвяцейшая Панна Марыя. І захвочваю, каб мы гэтую Эўхарыстыю так перажылі ад усяго сэрца. Бог праз Марыю аб'яўляе нам прыгажосць чалавечай душы, чалавечага цела. І інтэнцыя гэтай святой імшы сёння якраз за ўсіх нас, за нашу парафію, каб ніколі гэтае прагненне прыгажосці, гэтае зянне ласкі ў нашых сэрцах не згасла. Вось аб гэтым я малюся сёння. А мы на пачатку гэтай святой літургіі перапросім Бога за ўсё тое, што нас саміх забруджвае, што аддзяляе ад Бога, ад сябе ўзаемна. Перапросім за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешили одни, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, там прошу Наисвятейшую, за всю Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за ними, за Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведзе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, малогорный небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иису Христе, Пане Боже, воранку Божий, Сыне Отца, Если берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Если берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки святишь праворучайца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся.
Боже наш Ойча, Ты праз беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі падрыхтаваў годнае месца прабывання для свайго Сына, а праз будучыя заслугі смерці Хрыста захаваў яе ад усялякага граху. Дзякуючы яе заступніцтву дазволі нам прыйсці да Цябе з чыстым сэрцам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі быцця. Калі ж Адам з'еў з дрэва, паклікаў Пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне і еў я». І сказаў Пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў Пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна маці ўсіх жывых. Гэта Слова Божае. Спявайте Пану новую песню, бо учинив ён цуди. Спявайте Пану новую песню, бо учинив ён цуди. Спявайте Пану новую песню, бо учинив ён цуди. Яму допомогла яго правица, и яго святое плячо. Спявайте Пану новую песню, бо учинив ён цуди. Показал Пан свое збавление, перед очима народов объявив свою справедливость, успомнив про свою верность и милосердность для дому Израиля. Спявайте Пану новую песню, бо учинив ён цуди. Убачили все межи земли збавление Бога нашего. Ускликайте Пану вся земля. Радуйтесь, спявайте, играйте. Спявайте Пану новую песню, бо учинив ён цуди.
Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, які благословил нас у Христе усяким духовным благословением на небесах. Бо Ён выбрал нас у Ім перед створением свету, каб мы были святыми и беззаганными перед Ім у любови. Ён прадвызначыў нас для усыновлення праз Иисуса Христа, паводле уподобання своей волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якую Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У ім мы сталі удзельнікамі, будучы прадвызначанымі адпаведна задуме таго, хто здзяйсняе ўсё паводле намеру волі сваёй, каб мы, якія раней спадзяваліся на Хрыста, былі на пахвалу ягонай славы. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами. Аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Луки. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручнай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана, і вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі, будзе названы сынам найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, як ужо брат Улад на самом пачатку сказаў, што сёння мы святкуем, адзначаем у касцёле урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Цікава, што сёння мы абыходзім 170-ю гадавіну гэтага свята, гэтай урачыстасці, бо 8 снежня 1854 года папа Пій XI абвясціў менавіта дагмат аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі.
І давайте, можа, попробуем зразумець, як бы, што менавіта гэта значыць беззаганнае зачацце. Гэта значыць, што Марыя была зачатая як бы у лоне сваёй маці, у лоне святой Анны ад святого Яахіма без першароднага граху. Першародны грэх, як мы сёння пачулі ў першым чытанні, ён менавіта здарыўся, скажем так, нашым праайцам, менавіта Адаму і Еве. Што вось гэты змей, спакуситель, ён падманвае нейкім чынам менавіта Еву і кажа: ці праўда, што Бог вам забараніў есці з усіх дрэваў у раі. А калі мы менавіта вельмі уважліва чытаем святое пісанне, Бог забараняе есці толькі з аднаго дрэва. І вось менавіта нават ужо ў гэтым пытанні змея сатаны ўжо ёсць падман. І вось менавіта першародны грэх, я таксама учора ў казанні казаў, што ён палягае на тым, што чалавек сябе ставіць на месца Бога, што чалавек сябе ставіць нароўні з Богам, што менавіта вось тое абмежаванне, скажем так, той ліміт, тыя рамкі, якія Бог чалавеку вызначыў, чалавек не хоча іх захоўваць. І менавіта наступствам вось гэтага, скажем, такога бунту, пратэсту і з'яўляецца першародны грэх. І вось менавіта гэты першародны грэх, ён з пакалення ад пакалення, вот ад Евы, ад Адама перадаецца таксама кожнаму з нас, што пры нараджэнні кожнае нават маленечкае дзіцё, яно мае першародны грэх. Таму вельмі важны хрост, што ён з'яўляецца не толькі тым, што мы ўваходзім у касцёл, мы менавіта становімся часткай целам Хрыста, а менавіта гэты першародны грэх, ён касуецца, ён папросту прападае. Толькі самае цікавае, што нават калі касуецца гэты грэх, калі ён прападае, мы ўсё роўна, у нас застаецца вось менавіта схільнасць да граху. Таксама айцы касцёла кажуць, што можа таксама вельмі цяжка вось недзе абазначыць альбо надаць нейкае значэнне першароднаму граху, але кажуць, што на працягу стагоддзяў, назіраючы на паводзіны людзей, можна сказаць, што штосьці ў нас існуе такое, што вось нас цягне да гэтага зла. І вось менавіта можа вельмі цяжка сказаць, што такое гэты грэх, але менавіта вось гэтая наша некая цяга, некая смага граху, яна ў кожным з нас застаецца. І вось менавіта ласка беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі палягае на тым, што яна не мела, па-першае, гэтага граху, па-другое, не мела вось гэтай схільнасці, каб чыніць гэты грэх. Пасланне да рымлянаў кажа, што там, дзе памножыўся грэх, яшчэ больш памножылася ласка Божая. Вось менавіта так разважаючы, я глядзеў вось у сённяшнім першым чытанні на Еву. Па сутнасці, Ева была першай жанчынай без першароднага граху. У раі, калі Бог стварае чалавека, Адама і Еву, ён стварае Еву і Адама без першароднага граху. Толькі вось у чым як бы віна Евы, што яна, не гледзячы на тое, што была без граху, яна гэта зло па сваёй уласнай волі ўсё роўна выбрала. Марыі вось менавіта заслуга палягае ў тым, што яна, будучы ў поўні чалавекам, жывучы ў сваім асяроддзі, яна гэтага зла не выбірае. І не выбірае таму, што менавіта за заслугаў Езуса Хрыста, што менавіта дзякуючы таму, што Езус Хрыстос нарадзіўся, што я не мог мець нічога супольнага абсалютна са злом, не мог мець нічога супольнага з сатаной, ён павінен быў нарадзіцца з чагосьці самага чыстага, самага прыгожага. Менавіта гэтую прыгажосць у сваіх малітвах вельмі прыгожа падкрэсліваў святы Францішак. Ён, напрыклад, маліўся такім чынам, што называў Марыю, ён казаў: «Марыя, ты з'яўляешся палацам Хрыста, ты з'яўляешся яго табернакулем, ты з'яўляешся таксама яго вопраткай». Што святы Францішак, ён настолькі быў занураны у таямніцу менавіта любові Хрыста і Марыі, што вось такія вельмі прыгожыя эпітэты знаходзіў. Таксама нашы францішканскія легенды кажуць, што вось другая частка малітвы «Вітай, Марыя», вось калі мы молімся на ружанцы, ці так папросту «Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных», гэта менавіта прыдумаў святы Францішак, што настолькі вось ён быў занураны ў гэтую таямніцу любові Божай, што вось мы працягваем на працягу столькіх стагоддзяў гэтай малітвай маліцца. Таксама сама Марыя аб'яўляецца ў 1830 годзе у Парыжы маладой французскай манахіні Кацярыне Лябурэ, дае вось ёй гэты цудоўны медалік. Я думаю, што шмат хто з нас яго мае.
шмат хто з нас дзесьці на ружанцы гэты медалік мае, і даручае ёй таксама малітву, якой таксама мы молімся падчас ружанцу: «О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае». Што вось менавіта гэтая таямніца беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, што яна сама са сваёй уласнай волі аб'яўляе людзям. Таксама святы Максімілян Марыя Кольбы, які жыў і працаваў на нашых землях у францішканскім касцёле ў Гродні, ён таксама робіць Марыю менавіта іконай свайго жыцця, іконай жыцця кожнага хрысціяніна. Таксама ўсе мы цудоўна ведаем, што вось рыцар непакаляны, менавіта гэты журнал, які ён закладвае, вось менавіта ён хацеў такім чынам праслаўляць Марыю, каб яе слава распаўсюдзілася на ўсім свеце. І вось менавіта рыхтуючыся да адной з урачыстасцяў марыйных, я так падумаў, што класна, конечно, казаць, як там жыў святы Францішак, які былі ў яго адносіны з Марыяй, як жыў святы Максімілян Марыя Кольбы, які ў яго былі адносіны з Марыяй. Я так падумаў, якія мае асабістыя адносіны менавіта з Марыяй, што яна значыць у маім жыцці. І ведаеце, я вырашыў напісаць такі ліст, менавіта ліст да Марыі, і калі дазволіце, я вам хачу яго прачытаць. Лісты звычайна пішуць самым блізкім. Ці ёсць хтосьці майму сэрцу бліжэй, чым ты, Марыя? Напэўна, ёсць. Кожны раз, калі забеганы забываю пра малітву, кажу сам сабе: сёння не атрымалася. Альбо раптам перад самым сном ужо ў ложку ўспамінаю пра цябе, засынаю з ружанцам у руцэ, і зноў не атрымалася. Хочацца назваць цябе, Марыя, блізкай, але з майго боку гэта было б няпраўдай. Але ж усё ж такі ты блізкая мне. Не таму, што я так хачу ці намагаюся, каб так было, але таму, што ты сама так вырашыла. Думаю, што смешныя для цябе гэтыя мае разважанні, і адчуваю, як глядзіш на мяне, усміхаючыся, як маці на сваё немаўля, якое хоча казацца дарослым. У тваіх вачах пяшчота і любоў, маршчынкі на тваім твары расказваюць пра тое, што ты сама перажыла, і які след гэтыя перажыванні пакінулі ў табе. Твая спакойная постаць, лёгкія рукі напаўняюць мяне нейкай утульнай упэўненасцю, што ўсё будзе добра, але ў сваім часе. І ты гэта ведаеш, і ведаеш цудоўна. Ведаеш таму, што даверылася Богу без рэшты, хоць лёгка, канешне, табе не было. Як сказаць было Юзафу, што ты цяжарная? Як ты сябе адчувала, калі выходзіла на вуліцу, каб набраць вады са студні? Позіркі суседак, плёткі, калючыя словы, што Юзаф наіўны прастак, што ты негодная быць яго жонкай, што тое, што з табой здарылася, было супраць праву і закону. Казаць, што ты народзіш збаўцу, што зацяжарыла ад слоў анёла, у іх вачах было глупствам. Напэўна, ўжо тады ты глядзела на гэтыя людскія слабасці з усмешкай, заплятала прыгажэй валасы і ўнутры благаслаўляла гэтых людзей, просячы для іх у Бога мудрасці і разважлівасці, бо пад сэрцам ты ўжо насіла самы вялікі скарб, які напаўняў усю цябе надзвычайным святлом. Прайшло некалькі гадоў, і ўсе плёткі сціхлі. Час мінуў, Юзаф працаваў у сваёй сталярні, робячы розныя прылады для працы, для поля ці агарода, і чамусьці ягоныя прылады былі заўсёды мацнейшыя і больш трывалыя. Камфортна ляжалі ў руцэ і прыносілі радасць таму, хто не міжаў ці араў. У чым быў ягоны сакрэт? Думаю, што ў вашай любові. Ты, Юзаф і маленькі Езус. Гэтае дзіцё было незвычайнага ад таго моманту, як ты пачула яго прысутнасць пад сваім сэрцам. Усё быццам бы стала на сваё месца. 30 год спакойнага, утульнага, благаслаўлёнага жыцця разам з мужам і каханым сынам, і раптам усё змянілася. Ты пачула, што ён табе не прыналежыць, што ён не твая ўласнасць, яго трэба было адпусціць. Напэўна, унутры была трывога, і дзесьці падскурна ты ведала, што нічым добрым гэта не скончыцца. Але адзін раз, даверыўшы Богу, ты ўсё даручыла ягонаму провіду і ў ягоныя рукі. Прапаведанне, доўгія пераходы з месца на месца, ночы пад адкрытым небам. Ты пазнаёмілася ўжо з усімі апосталамі,
так твой сын сам хотел их назвать. Смешная, конечно, назва для рыбакоў і мытнікаў, але Езус навучыўся ад цябе, бачыць у людзях нешта большае, навучыўся бачыць іх лепшымі, чым яны самі сабе здаюцца, навучыўся глядзець на іх вачыма пяшчоты і любові тваімі вачыма. Думаю, што евангеліст Мацвей, гледзячы на цябе, напісаў, што светачам цела ёсць вока. Калі ж вока твоё чыстае, то ўсё цела будзе светлае. Няма слоў, каб апісаць моманты мукі і смерці твайго сына, несправядліва, жудасна, балюча. Ты гатовая была сама аддаць сваё жыццё, але нават з крыжа Езус твой сын суцяшаў цябе, дарычыў табе Яна як сына. Ён ведаў, што яго місія на зямлі скончылася, але апосталы патрабавалі цябе, тваёй прысутнасці, тваёй малітвы. У Яне, даручаным табе, я бачу сябе, кожнага вучня Хрыста, у якога як быццам бы зламаўся компас. Я ведаю больш-менш напрамак, куды я хачу ісці, ведаю, што канчатковым пунктам маёй вандроўкі з'яўляецца валадарства твайго сына. Але кажу, як быццам бы са зламаным компасам іду то ўлева, то ўправа, то ўвогуле губляю сцежку. Хачу быць самадастатковым і разумным, паважаным і паспяховым, толькі хіба ў цябе гэта зноў выклікае ўсмешку. Прабач, я ведаю, што жыццё маё надта зямное, і часамі няма сіл нават штосьці змяняць. Ты блізка, ты ведаеш, ты заўсёды побач. Гледзячы на сваіх дзяцей, ты ніколі не пераставала аб'яўляць сваю прысутнасць. У Фаціме, у Люрдзе, Чэнстахове, але таксама на нашых беларускіх землях. Буцлаў, Тракелі, Жыровіцы. Таксама ў цудоўным абразе маці міласэрнасці ты прыйшла ў Вільню, калісьці таксама на нашу зямлю. Усе гэтыя стагоддзі наш народ адчувае тваю прысутнасць, тваю апеку, тваю любоў, твой пяшчотны позірк. Ікона Марыі, на якую сёння мы глядзім, называецца Марыя Элеуза, або Маці пяшчоты. Гэта ікона выражае глыбокія і пяшчотныя адносіны паміж табой і тваім сынам Хрыстом. Пяшчота, якая паходзіць ад цябе, з'яўляецца маяком, які свеціць у цемры, які вядзе нас у адпаведным напрамку, дзе мы ўжо не патрабуем ніякага компаса. Гэты порт, да якога ты нас хочаш прывесці, і ёсць валадарства твайго сына, дзе ты пакорна стаіш побач, усміхаючыся, гледзячы на сваіх дзяцей, якія як мурашкі бегаюць па свеце, забываючыся пра самае галоўнае. Ты блізкая мне, Марыя, таму што ты сама так захацела, таму што ведаеш маю слабасць і мой грэх, і хочаш мяне бачыць сярод рыбакоў і мытнікаў, каля стала твайго сына. Прабач мае маскі і двуасабовасць, асвятлі маё сэрца сваімі вачыма, каб я мог убачыць у сваім жыцці твайго сына і дайсці да порту збаўлення. Амэн. Теперь, дорогие, повстанем и вызнаем нашу веру. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Творителя неба и земли, всего важного и неважного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, и радующими веками, Бога от Бога, светлого от светла, соправного от Бога соправного, единосутного Отцу, раз якого все осталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления пришел в небо.
укрыжаваны таксама за нас. Понскім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых. Не будзе канца. Духа Святого, Пана і Жыватворцы, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, прощення памерлых і жыцця вечнага. Пра заступніцтва Христовай Маці, якую Бог адарыў асаблівай прывілеяй і захаваў ад усялякай заганы першароднага граху, молімся аб патрэбных ласках для ўсяго касцёла і свету. Молімся за ўвесь касцёл, каб ён захаваў сваю беззаганнасць Христовай абранніцы. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны абуджалі ў людскіх сэрцах любоў да Хрыста і яго беззаганнай маці. Цябе просім. Молімся за тых, хто дзеля Хрыста жыве ў чыстасці, каб іх жыццё было дзейсным знакам Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за дзяцей і моладзь, каб Марыя ахоўвала іх душы ад уплываў дэмаралізацыі і бязвер'я. Цябе просім. Молімся за цяжарных жанчын, каб яны атрымалі належную апеку і спадзяваліся на Божую дапамогу. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы праз навяртанне сэрца і пакаянне імкнуліся да паяднання з Хрыстом. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, Ты захаваў маці свайго Сына ад заганы граху. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы не прывязваліся да зямных дабротаў і маглі заўсёды жыць у Тваёй ласцы. Праз Хрыста, Пана нашага. За ту лісу
Молімся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Усемагутны Божа, прымі збавенную ахвяру, якую мы табе складаем у дзень урачыстасці, беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыні. Мы верым, што тваёю ласкаю, якая ўсё папярэджвае, ты захаваў яе ад усялякага граху, і просім цябе, праз яе заступніцтва вызвалі нас ад усіх прамінаў, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духом твоїм. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты захаваў Найсвяцейшую Панну Марыю ад заганы першароднага граху і напоўніў яе ласкаю, каб учыніць яе годную маці для твайго сына. Пачаткам і вобразам касцёла, яго беззаганнай абраніцы, якая зяе незвычайным хараством. Марыя, найчысцейшая Панна, дала свету сына нявіннае ягнё, якое знішчыла нашыя грахі. Выбраная сярод іншых, яна выпрошвае ласку для твайго народа і з'яўляецца для яго узорам святасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, ты святы, і справядліва хваліць цябе ўсё тваё стварэнне, бо праз Сына твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсную моцаю Духа Святога, ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім цябе, Пане, асвяці моцаю Духа твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Вешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего при всем хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, у якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну і з выбраннікамі Тваімі наперш на свяцейшай Панны Марыі, Богородицы Марыі, со святым Иосифом и обручником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками и всіма святыми, праз заступніцтва яких мы спадзяемся на Твою няспынную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашего паяднання принесе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкаў умацаваць у веры і ў любові касцёл Твой, які пілігрымуе на землі, со слугам Твоим папам нашим Франчиском, біскупам нашим Зефом, з усіма біскупамі, усім духовенством, усім народом Тобою откуплен. Будь милостивый до просьбаў этой сям'і, яка по Твоей волі стоит перед Тобой. О, добрые Отче, ласкаво з'єднай з Тобою всіх рассеянных на свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто у ласцы Твоей отошел с этого света. Милостиво прими благодарство Твое, все мы сподеемся быть к образам Тими, завсёды радоваться Твоей хвале. Раз Христа, Пана нашего, раз Бога, веруется свет, вселяющий доброту. Раз Христа з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего единородного Сына, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами.
Перадайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Baranku Boży, jaki береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Baranku Boży, jaki береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варт, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Усе абвяшчаюць хвалу Тваю, Марыя, бо з Цябе ўзышло сонца справядлівасці, Христус, наш Бог.
Молимся. Пане наш Божа, нехай прийняти нами сакрамент загоїть у нас рани, нанесені першородним грахом, ад якого ти заховав найсвятейшую Панну Марию, праз ласку беззаганного зачаття, праз Христа Пана нашого. Дорогие браты и сестры, щиро вам дякую за супольную молитву, за гэты разом проведены час при Христе, при Марии. Сёння такі асаблівы дзень для многіх наших супольнасцяў. Я хочу павіншаваць таксама супольнасць братоў на экатухумінату. Для іх гэта дзень вельмі важны. Менавіта гэта дзень нараджэння гэтага шляху, таму ад усяго сэрца віншую. Таксама это асаблівы дзень для нас, братоў капуцынаў, для ўсяго францішканскага ордэну. І таму у нас пасля імшы, калі хтосьці мае сілы, яшчэ я бы вельмі прасіў застацца на два такіх моманты. Першы момант такі вельмі каротенькі будзе, што мы з братамі па традыцыі старажытнай капуцынскай ахвяруем наш ордэн, усіх братоў, усе нашыя паслугі Найсвяцейшай Панне Марыі. Мы прыйдзем тут і такую невялікую прысягу, малітву прачытаем. А пасля гэтага наш хор падрыхтаваў такую прыгожую малітву для нас, малітву акафістам. Гэта старажытны ўсходні спеў у гонар Найсвяцейшай Панны Марыі, да якога да гэтага спеву запрошаны ўсе мы. І я вельмі прашу, калі хтосьці мае сілы яшчэ і жаданне застацца на гэтае прыгожае набажэнства, праславіць Маці Божую, памаліцца за ўсіх нас, за нашу парафію. Гэтае набажэнства трывае каля 30 хвілін. Таму, калі ласка, вельмі захочу застацца, хто можа. Шчыра вам дзякую яшчэ раз. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Бог, які збавіў свет праз свайго Сына, народжанага з Панны Марыі, няхай адорыць вас сваім благаслаўленнем. Няхай вас заўсёды атуляе сваёй апекаю Панна Марыя, якая нарадзіла даўцу жыцця. Усіх вас, якія сабраліся тут, каб у гэты дзень аддаць ёй пашану, няхай Бог адорыць сапраўднай радасцю і вечным шчасцем. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Пану Богу. Святы Арханёле Михайле, Бережи нас у змаганні. слухай спакусаў і пастар злога духа. Будь нам абаронай, князю войска небесного, моцай Божией скіну дева сатану і іншых злых духов, якія нас будуть жорсткою воздействовать.
Беззаганная каралева Серафімскага ордэна, узглянь на нас, якія схіляем калені перад тронам Божай міласэрнасці, каб адным голасам і радасным сэрцам даручыць наш ордэн Твайму беззаганнаму сэрцу. Ідучы за прыкладам нашага серафімскага айца Францішка, які ўшаноўваў Цябе як дачку нябеснага караля, маці Сына Божага і абранніцу Духа Святога. Мы таксама, адкрываючы планы Божай любові, знаходзім у Табе нашую валадарку, маці і сястру, асвечаныя словам Сына Твайго і пабуджаныя дзеяннем Святога Духа, у прысутнасці ўсіх хочам поўнасцю Табе прысвяціцца і даручыць Табе усе нашыя справы. Табе, Дзева, без граху зачатая і поўная ласкі, аддаем нашыя сэрцы, целы і душы. Паводле Тваёй волі распараджайся імі дзеля большай хвалы Бога і дзеля добра Касцёла. Табе, Маці Божага Сына, поўныя ласкі і святасці, даручаем наш шлях жыцця ў ордэне і ў святарстве, нашыя малітвы, чуванні, пасты, змаганні і працы. Вучы нас сапраўднай святасці, якая ёсць у Тваім Сыне Езусе Хрысце, у нашым уставе і у нашых канстытуцыях. Дапамажы ўсяму нашаму ордэну ісці да дасканаласці, распалі ў нашых сэрцах серафімскую любоў, вызвалі ад справаў гэтага свету, каб убоства было адзіным нашым багаццем, а Бог адзінай мэтай нашых імкненняў. Табе, Дзева, учыненая Касцёлам, абранніца, якая ззяеш прыгажосцю, даручаем нашу прысутнасць і місію ў Касцёле, нашых настаяцеляў, падуладных, братоў пад часовымі і вечнымі шлюбамі, навіцыяў і пастулянтаў, катэхетаў і выхаваўцаў, вучоных, місіянераў і спаведнікоў. Заступайся за нас, каб мы былі сведкамі братэрскай любові, дадзенай Касцёлу Тваім Сынам, Езусам Хрыстом, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амин.
Акафіст ад грэчаскага слова, якое азначае гімн, пры спевах якога не сядзяць, несядальная песня, асаблівы хвалебны спеў у гонар Збавіцеля, Божай Маці альбо святых. Акафіст Найсвяцейшай Багародзіцы альбо Вялікі Акафіст з'яўляецца першым з вядомых акафістаў. Паўстаў, хутчэй за ўсё, у VI стагоддзі, паводле некаторых дадзеных паміж III і IV сусветнымі саборамі, дакладна не пазней за 626 год. Аўтарамі маглі быць прападобны Раман Сладкапевец, VI стагоддзе, Георгій Пісідыйскі, VII стагоддзе, патрыярх Сергій, VII стагоддзе і іншыя. Лічыцца, што літаратурны тэкст акафіста быў перапрацаваны і дапісаны пасля 626 года, калі Канстанцінополь быў вызвалены ад аблогі аварамі і славянамі. Сталіца была акружаная з мора і сушы, становішча было безнадзейным. Маці Божая явіла цудоўную дапамогу, і горад быў выратаваны. У падзяку за гэта заступніцтва ў гонар Маці Божай быў створаны вялікі акафіст. Гімн складаецца з двух частак: гістарычнай, у ёй адлюстраваныя падзеі гісторыі збаўлення, звязаныя з увасабленнем, і тэалагічнай, змяшчае вызнанне дагматаў веры. Акафіст прадстаўляе сабой 25 песень, якія размешчаны ў парадку літар грэчаскага алфавіту, 13 кандакаў і 12 ікасаў. Кандак – кароткая хвалебная песня, ікас – вялікая песня. Галоўная асаблівасць і асноўны змест ікасаў заключаецца ў 12 кожны раз розных зваротаў да Багародзіцы, якія пачынаюцца са слова «радуйся». Гэтыя звароты ўяўляюць сабой малітоўна-паэтычныя варыяцыі на тэму прывітання, з якім звярнуўся анёл Габрыэль да Найсвяцейшай Дзевы Марыі ў дзень благавешчання: «Радуйся, дабрадатная, Господ з табою». Паэт укладвае словы прывітання ў вусны якога-небудзь з удзельнікаў евангельскай альбо царкоўнай гісторыі: анёла Габрыэля, немаўля Яна Хрысціцеля, які знаходзіцца яшчэ ў чэраве Елізаветы, пастухоў, вешчуноў, вернікаў, царквы і гэтак далей. Кожны ікас заканчваецца адным і тым жа рэфрэнам: «Радуйся, Дзева Маці». У канцы кожнага кандака спяваецца «Аллилуйя», што азначае «Хваліце Бога». Усе кандакі, акрамя першага і часам 13-га, а таксама ўсе пачаткі ікасаў, звычайна чытаюцца ці спяваюцца святаром, а кандакі спявае хор альбо ўсе прысутныя вернікі. Акафіст Прасвятой Багародзіцы на працягу стагоддзяў выконваўся хрысціянамі як усходняй, так і заходняй цэркваў. У 1981 годзе акафіст Найсвяцейшай Багародзіцы быў урачыста выкананы ў азнаменаванне 1500-й гадавіны Эфескага сабора у базыліцы Санта-Марыя-Маджоре. Па рашэнні папы Яна Паўла II ад 31 мая 1991 года з выкананнем акафіста Прасвятой Багародзіцы звязана атрыманне поўнага прабачэння грахоў. Акафіст Прасвятой Багародзіцы з'яўляецца дадатковым набажэнствам у структуры набажэнстваў Рыма-каталіцкай царквы.
у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашего Пана Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами.
Такое волнение, почувши привитание, стешился и благодушся, вызнав, как все уславить Богородицу песнею. Мудрость
Душі
Праслаўляем усемагутнага Бога Айца, які пажадаў, каб Марыю, маці ягонага сына, шанавалі ўсе пакаленні, і просім яго. Божа, Ты ўзяў беззаганную Дзеву Марыю з целам і душою да нябеснай хвалы Хрыста. Скіруй сэрцы Тваіх дзяцей да нябеснага валадарства. Ты даў нам Марыю як маці, праз яе заступніцтва дай лек хворым, суцяшэнне засмучаным, прабачэнне грэшным, і ўсім збаўленне і спакой. Ты учыніў Марыю маці міласэрнасці, дай зведаць яе мацярынскую любоў тым, хто знаходзіцца ў небяспецы. Ты пажадаў, каб у доме Езуса і Юзафа Марыя стала маці сям'і, учыні, каб праз яе заступніцтва усе маці ахоўвалі ў сем'ях любоў і святасць. Ты укаранаваў Марыю на ўладарку неба, учыні, каб памерлыя вечна цешыліся у Тваім валадарстве разам са святымі.
Молимся. Боже наш Ойче, Ты праз беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі падрыхтаваў годнае месца прабывання для свайго Сына, а праз яе будучыя заслугі смерці Хрыста захаваў яе ад усялякага граху. Дзякуючы яе заступніцтву дазволі нам прыйсці да Цябе з чыстым сэрцам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа.